Яким жа можа быць еўрапейскі шлях для Беларусі? Як да яго прыйсці і якія рэформы патрэбны ўжо сёння? Беларусь не павінна быць беднай. Беларусь не павінна быць аўтакратычнай. І Беларусь не абавязана заставацца пад уплыву Крамля. У нас ёсць альтэрнатыва. Гэта еўрапейскі шлях. Шлях дэмакратыі, развіцця і бяспекі. Але што гэта значыць на практыцы? Еўраінтэграцыя – гэта пакрокавая стратэгія, якая ўжо спрацавала ў дзесятках краін. І каб Беларусь магла паўнавартасна супрацоўнічаць з еўрапейскім звязам, казаць пра сур'ёзныя інвестыцыі, а ў будучыні нават гаварыць пра далучэнне для еўразвяза, для гэтага трэба выканаць адну важную умову – прывесці свае інстытуты да еўрапейскага ўзроўню. Іншымі словамі, зрабіць так, каб у Беларусі дзейнічалі правілы зразумелыя і прымальныя для еўрапейскага звязу. Гэта агульнае права, незалежныя суды, празрыстая эканоміка, мясцовае самакіраванне, адукацыя, медыцына. Бо без гэтага ні ЕС, ні міжнародныя фонды не могуць інвеставаць у краіну, бо няма гарантыі захавання правоў, прыватнай уласнасці і прадказальнасці. Што сёння часта адбываецца з замежнымі інвестыцыямі, мы добра бачым, калі грошы проста па загадзе беларускіх уладаў могуць забраць у інвестара, адабраць завод і перадаць іншаму чалавеку альбо іншай фірме, іншай структуры. Пры такіх умовах ніхто не будзе ўкладаць сюды грошы, ніхто не будзе прывозіць свае тэхналогіі ў Беларусь. Што значыць гэтыя рэформы, которые трэба зрабіць для нашай краіны на практыцы? Адукацыя. Перайсці да балонскай сістэмы. Бо ў сённяшняй Беларусі універсітэты працуюць як аўтарытарная структура. Рэктар прызначаецца, выкладчыкі баяцца казаць праўду, дыплом з БДУ мала дзе прызнаецца ў Еўропе. А што ж зменіцца пры рэформах? Па-першае, студэнты будуць вучыцца па крэдытна-модульнай сістэме. Можна будзе мяняць універсітэты, спецыяльнасці і нават краіны для працягу свайго навучання. Рэктара абірае акадэмічная супольнасць. А дыпломы будуць прызнавацца ў еўрапейскім звязе ва ўсіх краінах без дадатковых экзаменаў. Таксама гэта гарантаваная акадэмічная свабода, ніякай палітычнай цэнзуры. Уявіце сабе такі прыклад. Студэнт зможа пачаць навучанне ў Менску, затым перайсці і правучыцца семестр у Літве, а скончыць наогул у Польшы альбо ў Великабрытаніі. І гэта нармальная практыка ў Еўропе. Тады студэнты атрымліваюць найлепшыя веды і могуць іх скарыстаць у сваёй краіне на працы. Медыцына, страхаванне і даступнасць. У сённяшняй беларускай сістэме вы прыпісаны да паліклінікі і чакаеце па 3 месяцы. І якасць залежыць ад хабару альбо ад сувязяў, лекі дарагія, зарплаты ў дактароў мізерныя. Што зменіцца? Уводзіцца базавы медыцынскі страхавы пакет. Кожны грамадзянін мае доступ да патрэбнай дапамогі незалежна ад даходу. Прыватныя і дзяржаўныя клінікі працуюць на роўных умовах без карупцыі. Ніякай прывязкі да месца жыхарства. Вы выбіраеце самі лекара, клініку. І заробкі ў медыкаў, безумоўна, растуць, бо канкурэнцыя і фінансаванне праз страхаванне. Напрыклад, у вёсцы альбо ў райцэнтры вы зможаце звярнуцца да мабільнага спецыяліста з горада і страхаванне аплаціць яго паслугу, альбо наогул паехаць у горад і па сваёй страхоўцы выбраць сабе лекара альбо клініку. Што зменіцца для бізнеса? Па-першае, гэта празрыстасць і роўнасць. Бо зараз у Беларусі бізнес залежыць ад настрою чыноўніка. Праверкі адбываюцца па званку зверху, доступ да зямлі інвестыцыі толькі праз свае сувязі. Што зменіцца? Па-першае, створыцца інвестыцыйны кодекс і дакладна будзе прапісана, што, калі, як можна адкрыць, арендаваць, прадаць, экспартаваць. І суд, эканамічны суд, будзе абараняць прыватную ўласнасць і кантракты, будзе абараняць не толькі ўладу, але і бізнесоўцаў таксама. Рэгістрацыя будзе магчыма праз онлайн, як гэта сёння адбываецца ў краінах еўрапейскага звяза, без суб'ектыўнага адабрэння ад чыноўнікаў. Мясцовае самакіраванне, выбарнасць і бюджэт. Цяпер у Беларусі мясцовая ўлада – гэта падаўжэнне вертыкалі прэзідэнта. Бюджэт вырашаецца зверху, а грамадзяне на месцы не ўдзельнічаюць у яго размеркаванні. Што памяняецца? Па-першае, старшыню гарадскога альбо раённага савета будуць выбіраць жыхары. Бюджэт будзе складацца і абмяркоўвацца самой мясцовай супольнасцю. Можна заўсёды будзе правесці лакальны рэферэндум альбо грамадскае абмеркаванне, на што эфектыўней патраціць грошы ў вашай мясцовасці, вёсцы альбо невялікім горадзе. Напрыклад, у паставах людзі самі будуць вырашаць, укласці грошы ў дарогу альбо дзіцячы сад. Незалежная судовая сістэма – аснова справядлівасці і даверу. Сёння ў Беларусі суддзя залежыць ад званка зверху. Вырак можа быць вынесены яшчэ да пачатку паседжання.
І ты не можаш давесці сваю невінаватасць, калі пастанавілі зверху цябе пакараць. Ну вось уявіце, ці можа просты жыхар Беларусі, працаўнік завода судзіцца з сынам дырэктара выканкама. Гэта нереальна для Беларусі, але для еўрапейскага звяза гэта нармальная практыка, бо перад законам роўныя ўсе. Там суд незалежны ад палітыкі і ад чыноўнікаў. Суддзя не службовец, а гарант закона. Як гэта выглядае на практыцы? Суддзі прызначаюцца толькі пасля грамадскай экспертызы, конкурсу, праверкі кваліфікацыі і ўсе працэсы галосныя і празрыстыя. Любы журналіст можа прысутнічаць на слуханнях, задаць пытанні. Ёсць апеляцыя, касацыя і канстытуцыйны суд. Трайны фільтр для абароны грамадзян, калі раптам суд першай інстанцыі вынес рашэнне несправядлівае. У Францыі альбо Нідерландах нават прэзідэнт не можа паўплываць на суд. У Беларусі все мы добра ведаем, як адбываюцца нашыя суды. І зрэшты, рэальная палітыка не фікцыя, а працоўны інструмент улады і кантролю. Што значыць рэальная палітыка? У дэмакратычных краінах палітыка – гэта механізм удзелу грамадзян. Это рэальныя выбары дэпутатаў і ўлады. Ты можаш абіраць, цябе могуць выбраць. Твои інтарэсы прадстаўляе дэпутат, который залежыць ад тваіх галасоў, а не ад лаяльнасці да вертыкалі і не ад таго, як палічыць на чыю карысць выбарчая камісія. У Беларусі выбары без выбару. Усе кандыдаты адабраныя загадзя. Вы бачыце, што апазіцыю не рэгіструюць альбо садзяць у вязніцу, а парламент – это просто кнопкавы орган, які штампуе ўсё і падпісвае, што скажа кіраўнік дзяржавы. Як у Еўропе. Парламент – гэта самастойны орган, дзе прадстаўлены розныя партыі, розныя погляды, апазіцыя мае правы, доступ да СМІ, камісіі, выступаў, уплыву. Законы не падпісваюцца аўтаматычна, а праходзяць шырокае абмеркаванне з экспертамі, журналістамі і грамадзянамі. Ну, напрыклад, у Польшы альбо ў іншай дэмакратычнай краіне еўразвяза партыя меншасці можа стварыць альтэрнатыўны закон, сабраць подпісы, арганізаваць грамадскія абмеркаванні і прымусіць урад перагледзець сваю палітыку. Я ўжо не кажу пра тое, што калі дзейсная палітычная сіла не задавальняе грамадзян, на наступных выбарах яе абавязкова пераабяруць. Толькі праз незалежны суд і рэальную палітыку з сумленнымі свабоднымі выбарамі магчымы давер людзей да дзяржавы. Без гэтага нельга нават гаварыць ні пра справядлівасць, ні пра інвестыцыі, ні пра еўраінтэграцыю. Якая выснова? Беларусь можа выкарыстаць мадэль, якая спалучае паступовую адаптацыю права, інтэграцыю сектаральнай праграмы еўрапейскага звязу і рух да палітычнага кансэнсусу па членстве Беларусі ў еўрапейскім звязе. Вопыт Грузіі, Малдовы, Украіны сведчыць, што нават без членства інтэграцыя дае рэальныя эканамічныя і інстытуцыйныя эфекты. Рэальная падтрымка інвестыцый для гэтых краін, магчымасць падарожнічаць у еўрапейскі звяз для грамадзян – усё гэта магчыма яшчэ на шляху да еўраінтэграцыі. Нават яшчэ без членства інтэграцыя дае рэальны эканамічны і інстытуцыйны эфект. Для гэтага існуе мадэль усходняга партнерства. Гэта рэгіянальная палітычная ініцыятыва еўрапейскага звяза, скіраваная на паглыбленне адносінаў з 6 усходнімі краінамі-суседзямі – Арменіяй, Азербайджанам, Беларусю, Грузіяй, Малдовай і Украінай. Мэта гэтай ініцыятывы – умацаванне эканамічнай інтэграцыі, палітычнай асацыяцыі, а таксама падтрымка дэмакратыі, вяршэнства права, правоў чалавека, ну і эканамічнага развіцця краін-суседзей. Для Беларусі ўдзел у усходнім партнёрстве мог бы стаць прамежкавым этапам на шляху да паўнавартаснай еўраінтэграцыі. Праз усходняе партнёрства краіна атрымае доступ да шэрагу праграм еўрапейскага звязу. Таксама гэта галіновыя праграмы развіцця для моладзі, для бізнесу, для беларускіх рэгіёнаў. Трэба разумець, што еўраінтэграцыя – гэта доўгі працэс, агульная стратэгія на 10-15 гадоў. І Беларусь сёння стаіць перад выбарам, які можа вызначыць яе будучыню на наступныя стагоддзі. Што гэта будзе? Альбо працяг залежнасці ад аўтарытарнага ўсходняга суседа, альбо вяртанне ў еўрапейскую сям'ю нацый. І для гэтага неабходна распрацаваць доўгатэрміновую стратэгію паступовай еўраінтэграцыі з выразнымі этапамі, механізмамі рэалізацыі і агульнанацыянальным кансэнсусам. І першым крокам мусіць стаць фармаванне дарожнай карты на 10-15 гадоў, якая будзе ўключаць. Першае – этап палітычнай стабілізацыі. І гэта значыць і вызваленне палітвязняў, і рэстаўрацыя законнасці, канстытуцыйныя рэформы, вяртанне да парламенцкай сістэмы. Другі этап – гэта
інстытуцыйныя рэформы, гарманізацыя заканадаўства, запуск судовай рэформы, дэцэнтралізацыі, антыкорупцыйнай палітыцы. І нарэшце наступны этап гэта этап сектаральнай інтэграцыі, далучэння да еўрапейскага рынку, да адукацыйных, навуковых і інфраструктурных праграм ЕС напоўніцу. Афіцыйны статус кандыдата, усё гэта дасць для нашай краіны. Мы, беларусы, не горшыя за іншыя народы, не дурнейшыя, не менш здольныя. Мы еўрапейская нацыя. Просто нас загналі ў страх, у ізаляцыю, у звычку не верыць, не спадзявацца, не планаваць. І нам прапануюць заставацца ў гэтым стане яшчэ дзесяцігоддзі. Але ёсць альтэрнатыва. Беларусь можа і мусіць стаць часткай еўрапейскай сям'і. Не пад некага, не за нейкую падачку, а як годны, самастойны, нацыянальна свядомы партнёр. І дзеля гэтага не трэба быць падобнымі на каго-небудзь. Трэба проста вярнуць выбары, вызваліць тых, хто пацярпеў за праўду, аднавіць закон і, урэшце, пачаць будаваць дзяржаву не для начальства, а для чалавека. Гэта павага да годнасці, роўнасць магчымасцяў, доступ да якаснай адукацыі, медыцыны, эканомікі без карупцыі. І галоўнае, гарантыя, што твая краіна не будзе чысцю калоніяй, палігонам альбо буфернай зонай. І ўжо сёння мы можам пачаць працаваць дзеля гэтай будучыні. Калі вы таксама лічыце, што Беларусь мусіць абраць еўрапейскі шлях, далучайцеся да нашай каманды. Разам мы зробім больш. Европа – гэта наш выбар, гэта наш шлях. Беларусь – гэта Еўропа.